захварэлі мной, не ведаем мы самі, як справіцца з бядой. Перакладу на ноты самотны свой расказ. Напэўна, адзінота так парадніла нас. Адзінота, адзінота, адзінота. Па-за леташняй холоднаю самотай закружила, обняла, заворожила, загула. Одинота, одинота, одинота. Закружила, обняла, заворожила, загула. Одинота, одинота, одинота. На телефон з надеяй гляджу я день за днем, и раюць добродеи. Ты не жартуй з агнём. Я до цябе прыходжу, здымаю паліто. Пра наш роман прыгожы не ведае ніхто. Одинота, одинота, одинота. Па-за леташняй холоднаю самотай закружила, обняла, заворожила, загула. Одинота, одинота, одинота. Закружила, обняла, заворожила, загула. Одинота, одинота, одинота. Одинота, одинота, одинота. Па-за леташняй холоднаю самотай закружила, обняла, заворожила, загула. Одинота, одинота, одинота. Закружила, обняла, заворожила, загула. Одинота, одинота, одинота. Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вечерні Віцебск». Всім добрый вечар. Добрый вечер. Адзінота гэта сёння не пра нас. Не. Прыйшлі ўсё ж такі госці нам пашанцавала. Госці, так. Вось ты ж мяне даўно пытаўся. Якое знов пытанне будзе, я якое не задаваў ніколі. Ну, давай. Калі гэта зноў адбудзецца? Вось часта мы размаўлялі пра аўтарскую песню. Высвятлялі, чым адрозніваецца яна ад бардаўскай песні. І калі будзем размаўляць пра аўтарскую песню, але на беларускай мове. Яшчэ і жаночую. У першай палове жаночая аўтарская песня. Сёння будзем размаўляць. Ты прэзентуеш нешта са свайго, не? Не. А сёння у нас цудоўныя госці, і сёння гаворка у нас пойдзе пра беларускамоўную аўтарскую песню. Гэта «Вечерні Віцебск». Будзем пачынаць.
Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. Як мы ўжо вам абяцалі, сёння ў нас у гасцях жанчыны, дзяўчыны, каму як больш падабаецца, так? У гасцях гэта Наталья Бондар, але вядомая больш, я так думаю, прыхільнікам паэзіі як Галавач. Наталья Бондар Галавач, можна так назваць, так? Гэта паэт, самадзейны кампазітар, кіраўнік ансамбля беларускай песні «Звоны», выкладчык па класу фартэпіяна. І Дар'я Васюкович, студэнтка педагагічнага факультэта нашага Віцебскага дзяржаўнага універсітэта імя Петра Мироновича Машэрава. Добрый вечар. Наталья, адразу скажам, што вы працуеце не ў Віцебску, так? Трэба праслаўляць зараз бешанковіцкія землі. І можаце адразу сказаць, дзе гэтае месца, дзе займаецца ваш ансамбль. Месца вы маеце на ўвазе працу? Так, ну ансамбль у вас же... Ансамбль беларускай песні «Звоны», ён базируецца у дзіцячым цэнтры дзіцячай творчасці. Дзіцячай творчасці. Ну вось мы ўжо з вами пачалі размаўляць пра аўтарскую беларускамоўную песню. Вы неяк размяжоўваеце вось аўтарская песня і бардаўская песня. Да каго вы сябе? Ну, напэўна, так. Бардаўская песня – гэта першым чынам спевы пад гітару. Я так лічу. Як бы верш пад гітару. Вось так. Ну, для мяне, я так адчуваю. Гэта нейкі асаблівы верш, ці любы верш, выкананы пад гітару, гэта будзе уже больш бардаўскай песні? Ну, я думаю, не любы. Не любы. Ён з нейкім такім асобым настроем, асобым каларытам, з пэўным настроем. Ну, мне думаецца, найбольш інтымнага характару. Давайте тады адразу будзем хваліцца. Дзе вы перамаглі, у якіх конкурсах удзельнічалі? Это ж конкурсы сур'ёзныя і міжнародныя, і у вас там вельмі добрыя вынікі. Ну, ўсё, мабыць, і не ўспомніш. Давайте пачнем з Дашы. Давайте. Даша, дарэчы, гэта моя вучаніца. Іх у мяне вельмі шмат, маіх вучняў і вучаніц, якія звязалі сваё жыццё з музыкай. Дзякуючы, я так разумею, свайму настаўніку, так, Даша, так атрымалася? Ну, атрымоўваецца, што так. Уся Бешанковіцкая школа мастацтва, усе выкладчыкі мае вучні, калісьці, па класу фартэпіяна. А калі я занялася спевамі і стварыла гэты ансамбль беларускай песні «Звоны», то яны пачалі яшчэ паступаць ад мяне і на акадэмічныя спевы. І вось Даша, дарэчы, Іра, хто там яшчэ ў нас? Яны закончылі Віцебскі дзяржаўны музычны каледж па спецыяльнасці акадэмічныя спевы. У універсітэце вас таксама ведаюць ужо, што... У універсітэце, я думаю, мяне не ведаюць, а у музычным каледжы мяне ведаюць вельмі добра. Вось. Ну і Даша, яна... Ну, па-першае, я вельмі люблю як чалавека. У яе вельмі адкрытая душа. Яна сціплая такая. Яна, ну, цудоўная проста дзяўчынка. І у яе цудоўны голас. І так здарылася, што я стала... Ну, я так у вершы ў адным пішу складаць песні і ладзіць пад іх акорды. А потым трэба... Гэта верш у вас адразу восень, не? Я вас лежу, глядзіце ў верш, адразу гэта не той самы? Не, не той самы, там вальс пра котку называецца. Такі крыху гумарыстычны верш. І трэба было камусьці спяваць, і вось гэтай спявачкай з'явілася Даша. І ў яе гэта ўсё цудоўна атрымоўваецца. Так што я хацела сказаць, яна вось з мае адзінотай аднойчы, не ведаю, якім годзе, не памятаю, прыйшла ад Віцебскай вобласці на конкурс маладых выканаўцаў «Славянскі базар». У фінал. І, дарэчы, ей прыз уручаў сам Эдуард Ханок. І ў яе вельмі шмат розных перамог на розных конкурсах. Вы з гэтай песні? З адзінотай. А вось «Малітва», якую яна яшчэ выканае сёння, гэта песня перамагла ў намінацыі «Лепшы аўтарскі твор» на конкурсе самадзейных кампазітараў у Полацку на зямлі Святой Сафіі. Таксама не памятаю ўжо, у якім годзе. Вось. А ансамбль дзіцячы, ну так, за апошнія 2 гады мы вельмі шмат атрымалі дыпломаў і перамог на конкурсах і рэспубліканскага, і міжнароднага ўзроўню. Вось нядаўна мы вярнуліся з Мінску, дзе праходзіў міжнародны вельмі вялікі фэст, конкурс
Не творчість хвалитесь без одразу, вы казали, межу. там тысячи просто удельников были. Ну, на першым этапе 3000 удзельнікаў з розных краін, а ў фінал выйшлі 1500, а фольк-ансамблю, фольк такіх калектываў, як мы, 10 толькі прайшло ў фінал, і мы таксама. І мы там атрымалі дыплом другой ступені. Трэцяй ступені, дарэчы, не атрымаў ніхто. Першы Мінск. Можам толькі павіншаваць вас, а ў мяне пытанне да Дар'і. Вось гэтай перамогі нешматлікія, якія змаглі пералічыць, гэта дзякуючы паэзіі вашай настаўніцы ці больш вашаму таленту? Ну, Я Іван. думаю, тут усё ў спалучэнні. Усё ў спалучэнні. Ну, конечно. У творы трэба ўсё, каб склалася. Каб і тэкст быў добры, каб і музыка, і каб суправаджэнне было запісана якаснае, і выканаўца. Ну, за ўсё гэта вы, Наталя, адказваеце, вось каб гэта было ў комплексе, ці больш усё ж такі спявачка? Вось пра яе ролю у... Вось зараз мы паслухалі песню. Вось што яна зрабіла... Да, што яна зрабіла для таго, каб гэта песня атрымалася такой? Гэта ваш верш, гэта ваша музыка, гэта ваша вучаніца. Уласная вучаніца выканаўца. Так, вось што Дар'я зрабіла для таго, каб гэта ўсё загучала так? Спела. Яна сціплая. Добра, а наколькі вось вам непасрэдна блізка гэта песня? Ну, такая, яна ж сур'ёзная, па адзіноту. Ці гэта такі жаночыя нейкія перажыванні і хваляванні, і яны таксама блізкія вам? Нет, я замужем, у меня все хорошо. Ведаеце, калі Даша, ну, цяпер насамрэч замужам, а калі яна была зусім маладзенькая, яна і зараз маладзенькая, але зусім маладзенькая, яна пела гэту песню, а потым пытала: Наталья Эдуардовна, ну я не понимаю, скажите мне, а о чем эта песня? Как мне ее спеть? То есть былі ў яе такія пытанні. Даша, раскажыце нам увогуле, як у вас гэты творчы шлях ваш пачаўся. Давайте пачнем з таго, як вас выцягвалі з-пад раяля. Нам распавялі такі гарачы факт. Як так атрымалася? Што вы там шукалі, ці што вы згубілі пад раялем, ці ад каго вы там хаваліся? Я пряталась от Натальи Эдуардовны, сына младшего. А, это было першае каханне. Нет, это просто была дружба. Так. Ну, на заняткі яе трэба было выцягваць. Да. Да? А чаму? Чаму так атрымалася? Как-то Не прошла. падабалася, гэта бацькі правялі і сказалі: ну-ка, спявай. Нет, изначально я хотела, чтобы меня туда завели. Меня мама завела туда, но потом у меня как-то прошло это все. И мы с папой вместе прогуливали. Не просто прайшло, у іх не праходзіць, я вам скажу як педагог. Просто ну, гэта ж праца. Гэта ж праца, і трэба працаваць. Ну, дзеці не хочуць працаваць. Крыцей тата быў задзейнічаны у гэтых прагулах, так? Да. Гэта зараз, я так разумею, ну... Гэта зговар групы эліцы. Так, зговар групы эліцы. Я спадзяюся, што маці пра гэта ведае, што вы прагульваеце, ці маці толькі зараз даведаецца, што вы разам прагульвалі? Нет, ну, мама знала. У меня у папы был абсолютный слух, но он был самоучка. И вот он понимал, что как это тяжело, и он, ну, не хотел, чтобы я ходила туда в музыкальную школу, и я всячески прогуливала с ним в гараже. Паус не захотел, как его дочка занималась музыкой. Да, он не хотел, чтобы я занималась музыкой. Хотя, когда я пела в коллективе, он заставлял меня ходить туда. Если ты сказала, что ты будешь петь, значит, ты будешь петь. Ну, отказанность выховыванника такое. А в музыкальную школу можешь не ходить. Петь, пожалуйста, туда. А што за калектыў быў, перад якім была адказнасць? Калектыў? Наш калектыў. Як ён называўся тады? Ну, ведаеце, гэты калектыў называўся раней узорны ансамбль беларускай фольк-стыль «Званіца». А зараз? А зараз ён называецца ансамбль беларускай песні «Звоны». Звоны. І зараз мы тады адразу запытаемся у Дашы яшчэ. Даша думала просто адсядзецца ціхенька, не атрымаецца. Даша, а ці чыталі вы ўсе вершы? Нет. Не. Нет. Не было такого, что приходите на занятки и вас, Наталья, так, все, садитесь, слухаем, я верш новый написала. Нет, я их слышала, но именно читать сама не читала, хотя книжка есть. Вот это над озером Белым. Периодически у меня получалось слышать, и я была очень рада этому. Когда у меня занятие начиналось, и приходил очень известный Георгий Станкевич, и они с Натальей Эдуардовной начинали хвалиться, так сказать, друг перед другом своими То, что вершами.
написал. То, что написал. Ну, я думаю, зараз добра нагода і господарыні Наталі, що так само похвалиться перед глядачами і нешта почитати. Це вельми гучно сказано, ну, коли вже така нагода є. Ну, уже не будемо соромитися, уже міжнародні конкурси за плечима, все є, там можемо упевнено сказати, що похвалиться. Ну, давайте я почну з маленького вельми вершика, який ось надрукований у гэтым зборніку «На возеры Белом», який вийшов наприкінці 11-го году у беларускім книгазборы. До речі, любимий верш майго сина. Я аднойчы йшла у суботу додому з праці, а ведаеце, у таких маленьких городках, як ми живемо, по суботах нема народу на вулицях увогуле. І ось була така вільгаць, слота, восеньскі день, туман, і я убачила десь на горизонте, на вулиці, такую согнутую постать старого чоловіка з кіёчком, який клипав так по криху. І мене настільки гэта уразило, я прийшла і хутенько записала: ветер, дождь, слота. Ішов чоловік по вулиці, но вздагон за ім старость, туга, одинота, а тут яшчэ ветер, дождь, слота. Пригожа. Ну, одинота, я так розумію, у вас тема така, яна присутнічає. Яна присутнічає, а ввогуле депресивная поэтка, я люблю казаць, але у мяне ёсць і гумарыстычны верш. Депресивная поэтка, але весь час усміхаєтеся. Ну, мяне ж окружаюць такія мужчыны, я не могу не усміхацца. Ага, вось яна, лучшим справа. Давайте уже почитаю яшчэ один. Жартоўны? Не. Давайте. Як пчала. Што адчувае імгненнем апошнім пчала? Наканаванасць сваю, асалоду ад здзекаў? Можа, хвілінам апошнім сама бедалага не рада? Ведаць мы тое з табою ніколі не зможам. Толькі калі б той, хто яд свой у нас выпускае і пакідае пякучае джала ў целе, горка і жалобна закончыў жыццё як пчала, можа б нарэшце таго не рабіў, а ніколі. Ну, вы ведаеце все, што пчала памірае пасля. Конечно. Так. Я не ведаю, што яна адчувае, але мне вельмі непрыемна, калі яна жаліць. Добра, ну, вершы зараз у нас студыі, а я думаю, што самы час нам зараз паглядзець афішу, так? Перарвемся на афішу. Хвілін. – 22 декабря Витебская областная филармония приглашает на концерт «Соткать душу из нот». Уникальный проект филармонии – это прекрасная возможность для будущих мам окунуться в мир прекрасной классической музыки, создать наилучшие условия для развития своего малыша и просто приятно провести досуг. На встрече служительниц ждет полезная для будущих мам музыка и приглашенный специалист, который расскажет о сказковой терапии, как самим сочинять сказки и с их помощью корректировать поведение ребенка. Начало концерта в 15:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет премьеру спектакля «Пеппи». Пеппи Длинный Чулок, самая сильная и самая непоседливая девочка на свете, приезжает в родной город, на виллу Курица. Рыжая выдумщица не согласна покоряться традициям и делать так, как ей велят. И потому смешная и добрая Пеппи изменяет мир вокруг себя, разукрашивает его яркими цветами, напоминая, что каждый из нас не так давно был ребенком. Начало спектакля в 17:00. 23 декабря Витебский художественный музей приглашает на выставку «Волшебство под Рождество». Зрителей ждет выставка кукол от коллекционера-любителя Анны Страховой. В экспозицию вошли авторские и коллекционные куклы, выпущенные в 1960-2000-х годах в Италии, Франции, США, Германии, СССР и многих других странах. Каждая кукла – маленькое произведение искусства. Выставка открыта с 10:00. Витебская областная филармония приглашает на музыкальную сказку «Новый год в подводном мире». Глубоко-глубоко на самом дне синего и таинственного океана живут самые настоящие русалки. Русалочка Ариэль мечтает познакомить подводных жителей с самым главным земным праздником – Новым годом. Герой диснеевских мультфильмов Дед Мороз, исполняющий заветные желания, и коралловое дерево вместо елки. И вот праздник уже достиг океанских глубин. Ведь мечты должны сбываться, особенно в Новый год. Начало в 10:00 и 12:00. Ледовый дворец спорта представляет сказку «Щелкунчик и повелитель тьмы». Постановка от Ice Vision в своем роде уникальна и представляет собой художественную интерпретацию оригинального авторского замысла. Увлекательный сюжет, потрясающие видеодекорации, завораживающее музыкальное сопровождение, аранжированное в стиле рок и высокий уровень актерского мастерства окунают зрителя в атмосферу волшебства и оставляют незабываемые впечатления. Начало в 18:00.
25 декабря католические храмы Витебска приглашают встретить главный духовный праздник года Рождество Христово на праздничных службах. Святые мессы пройдут в 9:00, 12:00 и 17:00. Золотое кольцо Витебска-Двина приглашает на выставку ветенанки Ольги Араслановой «Рождественские звоночки». Ольга Арасланова – член Союза мастеров Республики Беларусь. Уже несколько лет автор знакомит зрителей с устным творчеством восточных славян, иллюстрируя каждое произведение традиционной и необычной техникой ветенанки. На выставке мастер представила 53 ажурные иллюстрации к рождественским сказкам. Выставка работает с 10:00. Витебская областная филармония представляет рождественский концерт «Christmas Jazz». Чарующие звуки джаза окутают зал филармонии в светлый день Рождества. Лучшие композиции прозвучат в исполнении симфонического оркестра под управлением Владимира Белявского. Концерт, ставший уже доброй традицией, порадует зрителей новой программой. Изюминкой вечера станут инструментальные композиции специального гостя Виталия Ямутеева, блестящего инструменталиста, автора оригинальных сочинений и аранжировок мировых джазовых хитов. Начало концерта в 19:00. Вось такие мерапрыемствы у нас адбываюцца, а мы працягваем чытаць вершы. Знайшлі ўжо, так, гэты жартоўны верш? Давайте паслухаем жартоўны верш, а потым будзем далей размаўляць. Твой кот. Ну як твой кот? Ці лашчыць ён цябе ад вечара да самага да рання? Ці расказаў яму ты пра мяне, пра наша недарэчнае спатканне? Ты гаварыў вядомыя ён пароды і нейкай невымоўныя красы. Не ведаю, ці з той жа я нагоды пафарбавала сёння валасы. Такі вершык. Гуллівы. Гэта ж заўсёды самы верны слухач. Можна ўсе тайны даверыць і ніколі... Ці той гэта кот? Ці той гэта кот? Наталья, скажыце, а што для вас ўсё ж такі першасна? Верш ці песня? Вось ці размяжоўваеце вы сваю лірыку на вершы, тое, што вы зараз глядзіце, напрыклад, можам паказаць ваш зборнічак 2011 года, правда? «Над возером белым». Вось такі вершык. Ой, зборнік вершаў. Вось ці ёсць размежаванне? Ёсць, адназначна ёсць. Ну, вершы павінны быць, ну, я не ведаю, як з этого сказаць, іншыя. Караці, іх не праспяваеш? Можна праспяваць, але яны іншыя. У іх павінна ўжо быць музыка, іх не трэба пець. Вось. А ведаеце, што я хочу сказаць? Я раней пісала песні свае, ну, мелодыі, скажем так, для дзяцей, мне шмат дзіцячых твораў, на вершы іншых паэтаў, а потым зразумела, ну, подумала, дзе ж мне браць гэтыя тэксты? Вось на свае вершы я не магу, на іх не трэба пісаць. А трэба тэксты менавіта для песень, да? І дзе ж мне іх браць, А потым я подумала, што я сама не магу. І пачала сама. І панеслася. І вось «Адзінотах» гэта была ўжо канкрэтна не верш. Гэта для песні напісан тэкст. Колькі зараз у вашым рэпертуары песень? Ну, па колькасці. Ай, ну я не ведаю, колькі. Шмат. Ну, не так уж там шмат, але на канцэрт заўсёды. Ну, вось калі мы рабілі юбілейны нашага ансамбля, і там і Даша, і іншыя салісты спявалі, наш канцэрт 3,5 гадзіны. 3,5 гадзіны? То есть это моя творчасць, толькі выбраная, толькі не ўсё. Лепшае, з лепшага. Людзі за 20 гадоў гурты не могуць на 3 гадзіны назбіраць. Ну, амфітэатр не збіраюць. А вось, адкажыце мне, калі ласка, для вас важна, як выконваецца вашай песні, як гучаць тыя тэксты? Ну, конечно. Конечно, важно. Конечно, важно. А для вас важно, як, напрыклад, чытаюць вашыя вершы? Вам хто-небудзь чытаў вось так ваш верш з вашай кнігі, а вы слухалі? Ну, пару разоў, мабыць, такое было, але мне вельмі падабаецца. Не падабаецца. А што не так? Ну, не так акцэнты расстаўлены, не та інтанацыя, не тое адчуванне. Але ж вы разумееце, што кожны сам нешта адчувае, так? Ну, ведаеце, у мяне ж няма такіх
драматичных актеров, якія читаюць мае вершы. Ну так, мне вельмі падабаецца, напрыклад, як у Алісі Замкоўскай ці ў Мішы Рубіна, там няма знакаў прыпынку. Таму, ну, гэта такая своеасаблівая гульня, калі можна, ну, як хочаш. У мяне таксама ёсць такія вершы, хапае апошнім часам. Это апошнім, это мода. Мода такая. А сочыце ўвогуле за творчасцю моладзі? Конечно. Сярод паэтаў? Конечно. Конечно. А мужчын ці ўсё ж таки таксама бліжэй? А розніцы няма за талентамі. Як няма? За талентамі. Вы ж ведаеце, што шмат паэтаў мужчын кажуць, ну, да, ну як, ну, жанчына-паэт, гэта, ну, гэта нешта несур'ёзнае. Не, ну, ёсць вельмі таленавітыя, Наста Кудасава. Кудасава, так. Дзіця, якая таленавітая. Ды і шмат яшчэ якіх таленавітых паэтак, я зараз так сходу не скажу, но вельмі. Вельмі шмат. І, ведаеце, я калі гэту першую кніжку, ну, мне так хацелася яе зрабіць, а калі я зрабіла, мяне ахапіў такі сорам. Я подумала, о боже, што я нарабіла? Гэта ж не толькі для сябе. Гэта ж экземпляры ў Нацыянальнай бібліятэцы, у нейкам міністэрстве. Яшчэ на 17 зборнікаў, падаецца, адразу забіраюць кудысьці. Гэта ж усе людзі будуць чытаць пра мяне. Які жах! І я, мабыць, цэлы год я не магла адкрыць эту кніжку, а можа і больш. Я саромілася вельмі. А потым, ну, прайшло гады 1,5 або 2. І цяпер я вось адкрываю яе і думаю, ну, дарэмна, ўсё нармальна. Ўсё добра. Такім вокам. А ёсць хто-небудзь з вашых вучняў, вучаніц, якія таксама, дзякуючы вам, пачалі пісаць вершы? Ці таксама спрабаваць песні пісаць? Ну, гледзячы на вас, гэта ж не то, што это недзе ў сталіцы там песні пішуць, да? Тут, наша Наталя такая, яна... Вершы не ведаю. Даша, прызнавайцеся. Тым больш на беларускай мове. Не прызнайцеся ці не пісалі? Не, песні мабыць таксама не. Ні песні, ні вершы? Нет. А было такое у вас, што, напрыклад, вам прапанавалі песню, і вы казалі, не, я не разумею і спяваць не буду? Именно Наталья Дорн песня? Да. Было или... Нет, вроде. Ну добра, а Наталья Дордан, вы як выбіраеце выканаўцу? Ну, вы ж не забывайце, дзе я жыву. У мяне выбару шматлікага няма. І вы ўсіх ведаеце, так? Усіх, у якім? Усіх таленавітых. Не, ну, мне ж прасцей з маімі вучнямі. Разумееце? З маімі вучнямі мне прасцей. Ну, а ўвогуле я заўсёды захапляюся талентам чалавека любым, які б ён не быў. Што зараз больш адбірае часу? Свае песні, выкананне, так, запіс фонаграм, гэта ж таксама, гэта, акрамя таго, што гэта і патрабуе, так, і грошаў, але яшчэ і час, вельмі шмат. Свае песні ці фальклорны калектыў? Беларускай песні? Ну, у цяперашні час, канешне, фальклорны калектыў. Фальклорны. Зараз я песні... А вы бераце матэрыял адкуль? Нейкі знакаміты? Не хачу знакаміты браць. Бяру матэрыял рэдкі. Ну, не стараецеся, скажем так, у сваім арэале, напрыклад, ну, Бешанковіцкага раёну, адшукаць нейкія песні? Ну, гэта вельмі цяжка. Цяжка. Гэта вельмі цяжка. У экспедыцыю. Амаль ужо немагчыма. Няма носьбіта ў сэнсе, так? Увогуле, ведаеце, калі я займалася, вось спачатку пачала займацца беларускімі песнямі народнымі, аказваецца, што гэта ўсё умоўна вельмі, што вось гэта песня Віцебшчыны, а гэта там Магілёўшчыны. Мая мама з Магілёўшчыны, і вось яна мне праспявала адну песню, я яе запомніла, і мы выконвалі яе, дарэчы, калі толькі пачыналі яшчэ з ансамблем. А потым узнаю, што гэту песню на Віцебшчыне спявалі з другой мелодыяй. Ведаеце, яна так усё. Ну так, там, я думаю, што больше адрозненні такія, гэта калі палескія браць, там все ж такі зусім іншыя маўленні.
Добра, нам уже показывают, что час у нас нема, потому что яшчэ у нас паэты-песнікі. Дзякуй, што завіталі да нас. Я думаю, што гэта першая, але не апошняя сустрэча. Чакаем яшчэ з новымі зборнікамі і не трэба саромецца. Адразу зборнік, калі будзе выдадзены, адразу тэлефануеце і кажаце, зборнік ёсць і зборнік песень, і ўсё. Я еду, чакайце. Ну, вось так, Сяджук вывучай, будзеш спяваць, і ўсё. Не. Калі дуэтам толькі з табой, Іван. Вось, Даша, дзякуй, поспехаў, чакаем перамог і таксама, калі ўжо на педагагічным факультэце і выкладчыцкай дзейнасці таксама, што у вас будуць такія ж таленты, як вы калісьці сталі для Наталі Эдуардовны. Дзякуй, а зараз давайте паглядзім, якую, не ведаю нават сам якую, музейную рэч цікавую, таму што ў нашага абласнога краязнаўчага музея, я ўпэўнены, вы ведаеце 100-гадовы юбілей. Добра. История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». История и культура родного края. От каменного и до 21 века. В проекте к столетию областного краеведческого музея «100 сокровищ Витебска». Першае в окно зорачка светить, святый вечер зорачка светить. Другое в окно месяцу зойде, святый вечер месяцу зойде. Третье в окно сонейка греє, святый вечер сонейка греє. Зорачка зойде, светленька буде, святый вечер светленька буде, месяцу зойде, видненько буде, святый вечер видненько буде, сонейка зойде, тепленько буде, святый вечер тепленько буде.
А гэта у нас быў ансамбль беларускай песні «Звоны» пад кіраўніцтвам Натальи Эдуардовны Бондар. А у нас уже новые гости, як новые? Гости уже который раз, які уже раз гэтыя гости, гэта Анастасия Петровна Лазебная, наша старшыня Віцебскага філіяла Союза беларускіх пісьменнікаў, і Владимир Нечипорович Марудов, паэт-песеннік, як мы уже сёння казалі, у нас позе пра аўтарскую песню сёння гаворка. І дзякуючы Анастасии Петровне сёння адбылася гэтая сустрэча, таму што яна ведае ўсіх у Беларусі паэтаў и песенников. Вось. Ну, я хочу сказать, что, мабуть, не по всей Беларуси, а вот витебских з большасці так. И почало мое знакомство вось с такой цікавой жанчынай Никифорова. На жаль, я її нема тепер у живых, але вельми цікавий автор. Яна нават там ночью мурлыкала, як яна казала, мелодию, а после просили, каб ей дапамаглі ноты напісаць. Працаваў з ёй вельмі плённа Віктор Шавякоў. Дарэчы, Віктор Шавякоў вельмі шмат напісаў песень на словы Сімановіча, вельмі шмат. Аліны Гінько, яна таксама ёсць. Былі песні у Віктора Івановича і на вершы Салаўёвай Наталі. Але цікавая, вот у нас аўтар ёсць у ратушы, значыць, Галіна Сіняўская. Яе верш узялі якраз з нашай ратушы ансамбль «Сябры» і выступалі ў Москве. І яна мне аднойчы прыслала на Вайбер. Гэта даўно было? Ну, можа, год таму, не так даўно. І ведаеце, думаю, вось і наша ратуша дапамагла знайсці якраз выканаўцу. А сёння у нас, што мне больш падабаецца, гэта наш Владимир Нечипорович. Владимир Нечипорович, може одразу похвалитесь, хто спеває ваші пісні. Ви ж не композитор, ви тільки поэт песенник. Композиторы у меня это Марьян Зеленкевич, Аркадий Кириллов, Николай Головнев, Виктор Шеляков, был. Спевают песни заслуженная артистка Республики Беларусь Жена Дорофеева, Андрей Хлястов, я думаю, наш. А так само наши витебские выконавцы. Алексей Хлястов, пробачьте, я вас поправлю. Алексей Хлястов. Алексей Хлястов. Нет, Андрей. Андрей. А их два брата. Их же два. Иван! Все. Два брата. Вот ты дал, дядька. Бывает же такое. Андрей Хлястов. Андрей Хлястов песню «Чужая невеста» включил в свой диск. Ирина Дорофеева так само включила песню «Молоденькая рыба» в свой диск. А вы з імі сустракаліся ці дасылаеце просто вершы свае? Не, сустракаліся, там еще аранжировки робили, согласовывали. И в 2009 году Ирина Дорофеева открывала «Славянский базар», как раз моей песни «Молоденькая верба». Славянскі базар. Да. А як вось гэтыя выканаўцы самі да вас звяртаюцца? Як адбываецца гэты творчы працэс? Вось яны, напрыклад, Дорофеева і Ірына тэлефануе вам і кажа: «Владимир Нечипорович, хочу песню ад вас». Я спачатку размаўляў з яе дырэктарам, а потым уже познаёміліся з ёй. Сустракаліся тут на Славянскім базары, обговарвалі все это, як будзе песня гучаць і все. Ну як гэта, у вас вось ёсць нейкі верш, нейкая песня, і вы падыходзіце і кажаце: вось мне здаецца, што вы можаце яе выканаць. Так, пачытайце? Не, гэта быў не верш, гэта ўжо была гатовая песня, напісаная з кампазітарамі, а потым я прапанаваў ўжо это самае ноты і словы, яны зрабілі аранжыроўку і выконвалі. А я хочу трошку перабіць і вярнуцца да маёй Любові Константиновны Никифоровой. Дарэчы, Константиновна, так любіў я называць Глеб Лапецкі, які сёння дырэктар нашага гарадскога цэнтра культуры. Вельмі цікавы. Яна яго
называла Глебушка, я для тебя написала песню. И хочу сказать, что сапраўды песни были вельми цудоўныя. И не ведаю, ці это был первый конкурс Мулявіну маладзечны, ці там чарговы, але Лапіцкі заняў першае месца, узяў, дарэчы, гран-пры. І вельмі цудоўна. Я пасля пісала матэрыял, але, на жаль, газету не знайшла, каб паглядзець, якая песня ўвайшла. Я думаю, што заронаўцы, вот адкуль родам Любоў Никифорова... Я думаю, што у Людмілы Константиновны ёсць гэтая газетка. Калі вы ў сваё нешта завярнулі там... Я не завярнула, но... У Людмілы Константиновны дакладна ёсць. Конечно, таму што вот яны павінны ганарыцца. І вельмі цудоўныя тут песні, вельмі є цудоўныя песні. А ці плануецца ўвогуле, вы выдаяце ратушу, зборнікі выходзяць, ці плануецца нейкі зборнік, песенны зборнік? Вот у мяне... Я не ведаю, Беларусі ці гэта Віцебскай вобласці, рэгіянальнай? Я думаю, што это, может быть, першую чаргу это будзе Віцебская. І там павінен яшчэ пракладацца дыск караоке. О, это было б супер, як кажуць, так? Але я хочу у новую ратушу, новым выпуску, рубрику песні змясціць. Мабыць, так само, бачыце, сябры ж выкарысталі верш Галіны Вікторовны. А чаму бы не паглядзець там іншым выканаўцам, і не трэба шукаць. Раз, а тут ужо гатовыя. І ноты, і словы, і ўсё ёсць. Ну, гэта будет раздзел у нашай ратушы. Ну, але ж мне, конечно, вельмі падабаюцца песні Владимира. Ён умее гэта так. Цікава. Можна я вот пытанне як журналіст? Конечно, як журналіст задам. Вот скажи, мы послухаем звонок. Скажите, калі ласка, што першы тэкст или прыпеў у вас нараджаецца? Заўсёды я пачынаю з прыпева. Это самая асноўная частка песні. І калі атрымоўваецца добры прыпеў, то потом уже написать песню там уже намного что-то простей. С припевами уже... Это уже простее. Самое основное припевы. Задає весь темп песни. А вось адкажыце, калі ласка, а вы карыстаецеся вось гэтымі сучаснымі маркетынгавымі сродкамі, калі, напрыклад, 27 раз одно і тое ж слово паўтарыць, то гэта аўтаматычна хіт, гэта запамінаецца лепш, гэта адразу гучыць неяк інакш. Але 27 разоў одно слово? Ну, есть такая теория. Молоденькая верба. И, например, 27 разов верба, и будет хит. Да. Или мало вербы, и вось уже хит. Ні, я таким не карыстаюся. А выканаўцы, яны прыпеў, калі вельмі цудоўны, паўтараюць некалькі разоў. Ось, напрыклад, Хлістов «Чужая невеста». Ён там паўтарае раза 3-4 прыпеў в канцы. Ну, гэта яму падабаецца. Спыніцца не можа, маліцца. Заводзіць футбол. Так. А скажите, Владимир Нечипирович, вот мне еще Анастасия Петровна сказала, что вы упершыню отдали ў ратушу яшчэ прозу. Ну, в гэтым годзе так само. А по прозу давно вы пишете? Ну, некалі пісаў троху, но асабліва так нідзе не друкаваў. Ці гэта ўжо зараз вось такая патрэба перайсці на прозу? Ну, гэта як спроба пера, так сказаць. Паспрабаваў, но наступны ратушы будуць новыя вершы. Трэба ж людзей. А песні, зараз працуеце над якой-небудзь новай песняй? Зараз не. Пакуль дапрацоўваем там, што ёсць, новага пакуль што нічога не пісаў. Ну, думаю, что напишем еще. А вы что-нибудь такое новогоднее вось есть у вас? Вось про Новый год? Потому что мы зараз сутыкнулись с тем, что они так шмат той песни про Новый год, нават, и потому что все пригоживается, и мы так само запрашаем до нас музыку. А про Новый год неяк мало. Все их ведают, хиты некие, а новые не з'являются. Не, про Новый год я не писал, я писал про Беларусь. А дальше,
Іван пачаў казаць пра маркетынгавыя гэтыя хады, напрыклад, расійскі звычайны гэты, так, эстрадны выканаўца. Лета надыходзіць, значыцца, трэба напісаць новую песню пра лета. Ага, лісце пачало падаць, лістапад, нешта трэба пра восень, пра разлуку нейкую, там, да, пра спатканне, нешта няшчаснае такое, там, пра адзіноту, можа. Вось. Ці вось Новы год. Ну, навагодняя тэма, гэта, здаецца, увогуле і фінансава, так, вельмі цікава, гэта хіты. Ці бывае такое, ці прадумваеце, што, ага, трэба пад лета напісаць летнюю песню? Не, у меня такого не бывает. Толькі натхненне, толькі тое, што зараз... Натхненне, што прыйшло до мяне, то я пишу. Я думаю, что коли по заказу пишешь, оно и отрымливается не так пригоже и не так щиро. Ну, по заказу я одну песню только написал. Ну, коли там еще на кожный раз будет там капать нечто. На моем творчем вечере Кибисов, когда узначали у отдела культуры, попросил написать про Витебск. Я написал песню про Витебск, как бы под заказу, но отрималось добре. А, вы написали под заказ песню? І як складана было, вось, калі вам сказали, так, написать песню вось, пра, непасрэдна пра горад, пра наш? Не тое, што яно само пайшло, а вам замовілі? Не вельмі складана, але гэта толькі адзін такі выпадак, калі мяне папрасілі. Я так пішоў тое, што мне больш ляжыць на душы. Ну, вось гэта быў першы, а другі, так разумею, Іван папрасіў пра Новы год нешта. А то у нас дэфіцыт. Але трэба будзе напішам. Настасья Петровна, я думаю, можа таксама далучыцца да гэтага. Не, я, на жаль, не пишу. Правда, у мяне ёсць одна песня жартаўлівая. І напісаў... Як і гумарыскі вашыя. Ага. І напісаў так само музыку Віктор Шавяков. Здаецца, там у філармоніі нешта не збіраліся, ці збіраліся, там нейкі быў гурток. Але так я і не пачула. Ну, нічого страшного, мы будем пісаць гумарэст. Высмейваць. Зараз гэтая песня недзе ў андэграўндзе гуляе. Так, гуляе, і няхай гуляе. Таму што так, а вось хочацца сапраўды зрабіць нейкі зборнік песень, таму што і Наталья Салаўёва вельмі цудоўна піша вершы, у яе столькі многа і выконваць. І у нас у Оршы ёсць сябр нашай арганізацыі Евгения Козлова, таксама цудоўная песніца. І ўсе выконваюць, і ўсе там яны па аршаншчыны тыя песні гуляюць. І асалоду людзі атрымліваюць ад таго, што слухаюць. Таму што, ну, сёння вы бачыце і чуеце, якія словы, якія тэксты. А калі ж вось нешта такое роднае, блізка, ды на беларускай мове, дык што, цудоўна? Канешне, цудоўна. Вось нам паказваюць, што ўжо ўсё. Час, на жаль, хутка вельмі імгненна скончыўся. Дзякуй, што прыйшлі. Святочнага вам настрою ўжо вельмі хутка Новы год настане. І я спадзяюся, што калі не на гэта, але да наступных святаў ўжо навагодняя песня у нас будзе і будзе гучаць ужо ў студыі. Дзякуй, усяго добрага, здароўя вам. Зараз заставайцеся з намі, давайте паглядзім, куды і хто трапіў да Каренмана ў тэлек, а потым ужо будзем развітвацца. Ведро, 2 ветки, морковка, примотали скотчем к ребенку, и все, он готов к новогоднему утреннику. А сегодня мы узнаем, кем были жители нашего города на новогодних праздниках в детстве. Поехали! Помните себя на детском утреннике новогоднем? Не очень. А в каком костюме хотя бы помните вы были? В белом платье. Так, почему вы были? Это кто? Это, может быть, Снежинка? Колесы. Белое платье, маска, лисы. Это очень опасный какой-то... Это не тренд, это что-то из разряда фильмов ужасов или, например, артхаус. Потому что не может быть у лисы белое платье. Понимаешь? А, может быть, ты была лисой альбиносом с красными глазищами? Наверное, да. Все, тогда все сходится. Вам нравится праздник Новый год? Нравится. Почему? Потому что подарки все-таки какие-то дарят подарки? Дарят, и я дарю. Правильно. Вот хотим вас немножко окунуть в настроение Нового года. Вы помните, кем вы были в детстве на новогоднем утреннике? У вас есть какое-то воспоминание о костюме? Может быть, вы были Белочкой или Снежинкой? Или... В мое время... Не было ничего? У нас таких не было. Я 42-го года. А помните детям, какие шили костюмы? Ну, в основном зайчиков в детском саду. Ушки эти. Ушки, пушок, да. пушок. Да, там хвостик.
Ну, вот, все, немножко вас подбодрили. Мы желаем вам хорошего наступления. И вам также всего доброго. И всем здоровья, счастья и чистого неба. Ох, спасибо. Уже усы готовы. Борода Деда Мороза будет еще подготовлена вами? Нет, я сторонник только таких усов. Так, исконно белорусских усов. И не только. Так, какие еще? Запорожцы. Настоящие украинцы, казаки кто? Кто? Запорожцы. Чтоб прическа была. Послушайте, я не удивлюсь, если у вас сейчас здесь такой чуб. О, вы вообще подготовились по полной программе. Ну, а вообще к Новому году уже подготовка у вас какая-то есть? Или вы этот праздник... У меня 7 внуков. Ну, а помните, когда нужно было, может быть, готовить для них 7 внуков, это 7 новогодних костюмов на утренники? Приходилось они родились постепенно. То есть можно было сшить один костюм зайца и передавать его каждому из внуков? Нет, проще было купить готовый. Вы рациональный, умный человек, который правильно все делает. Шить это время, это все это. Купил хвост, уши, нос, на внука надел, на утренник отправил. Вывернул наизнанку медведь. У вас был на новогоднем утреннике в детстве какой-то костюмчик? Вы можете вспомнить? Да, был. Кто? Разные. Ну? Снежинка, лисичка. От чего зависело, в каком году вы были снежинкой, в каком лисичкой? От настроения родителей? Ну, не знаю, как назначили. Снежинка — это просто белое платье или это какие-то... Это иней на ресничках? Что это такое? Нет, белое платье, и там нарисованы узоры, да, и узоры сделаны. А лисичка — это носик черненький, здесь усы. Такие, да, и костюм обязательно, без костюма. Просто хвост, на попе хвост. Нет, рыженький костюмчик. Это же раньше просто брали реально лисий хвост. Реально, от шубы такой. И просто на резинку. Как в этом году вы к Новому году какое-то приготовление особенное уже устраиваете? Или у вас как-то все пока что в таком режиме ожидания? Пока еще, честно, в режиме ожидания. Как-то так. Как-то рано еще или нет? Или просто все как-то не до этого, не доходят руки-ноги? Пока что не доходит. Не помню. Да ладно. А самим приходилось когда-нибудь готовить для кого-то костюмчик? Нет. Почему? Потому что вы человек, который не верит в чудеса. Верю. Правильно. Это правильно. Ну, даже и тот не верит. Вот если мама не заработает, подарок не купит, значит, никакого Деда Мороза нет. Нужно срочно что-то с этим делать. Да. Нужно что-то менять. Нет, да. Какой подарок хочет внук? Ой, я уже не помню. Умные часы? Умные часы, да. Зачем умные часы человеку? Надо самому быть умным. Первый класс пошел, ему надо умные часы, да. Уважаемые первоклассники, никаких умных часов. Учитесь считать, писать и читать сами, правильно? Да. Вы были кем-нибудь на новогоднем утреннике, когда сами были маленькие? Вот, может быть, костюмчик белый? Баба Ягой. В 10 классе. У вас как все. Вот честно, сегодня залез на полку наверх, туда, достал альбомы вот эти вот с черно-белыми фотографиями. Все исследовал, кем же я был в детстве на новогоднем утреннике. И что я увидел? Одни фотки, где я маленький, голенький, без трусов. Понимаете, что делать? Может быть, меня вообще в детстве родители не украшали ничем. На сегодня все, пока. Ну вось і надышоў уже такі канец нашай вечарыны песеннай. І зараз для вас зноў песня, музыка і словы Наталі Бондар выконвае Дар'я Васюковіч. Нясумнага вечара і пакуль пабачымся. Калі пайду, дзвярэй не зачыняй, бо можа стацца, будзеш мець патрэбу, а можа без мяне і рай, не рай. Бессонейка самотна нават небу. Яшчэ ты расчыні сваё акно, я птушкай на яго спачыць прысяду. У
у саде твоим белым да видно. Спевать я тебе буду серенады, як две планеты на одним шляху. Мы сутыкнулись у мироздании, огнем земля пылае от греху. Как души у воскресли у кахани, коли пойду дверы не зачиняй, душу не зачиняй, свою не треба. Бывает, что агор твое отчай, с тобой я разделю крышанок хлеба. Узнеслость моих думок с береги, монашкой до тебе проситься стану. Ну что мне твои тыя ланцуги, молиться ж за тебе не перестану. Як две планеты на одним шляху,